Ой, як ты, Стасик, добра граешь. Прывітанне, прывітанне, Стасічак. Прывітанне. І прывітанне ўсім дзеткам, Привет. маім мілым любым кветкам. Я дзядуля Барадуля. А я Стасічак. Так. Дык вось Стасик попросіў мяне сёння расказаць казку про крылатага, калматага ды масленага. Ага. Стасик, а хто такі крылаты? Веробейка. Верабейка, а калматы? Блин. Блин? Да не, блин масляны, а калматы гэта пацучок. Дык вось, слухай. У лясным дамку жылі 3 браты. Верабей крылаты, пацучок калматы ды блин масляны. Верабей з поля прилетел, пацучок ад кота ўратаваўся, а блин з патэльні збег. Кожны з іх рабіў сваю справу. Верабей ежу прыносіў, пацучок дровы сек, а блин обед гатаваў. Добра яны жылі, часам вернецца верабей. Помыться, сядзе адпачываць, а пацучок дров выцягае, стол накрывае, а блин полю куды кашу варыць. Сядуць за стол і хваляць обед. Вось дык полюка такая тлустая, кажа верабей, а блин яму гэта я, блин масляны, акунуўся ў гаршчок. Вось полюка і тлустая. Верабей кашу есці нахвальвае. Вось дык каша такая гарачая, а пацучок яму гэта я. Дров навязу, дробна нагрызу, у печ нагружу, агонь добра гарыць, вось каша і гарачая. Ды я не зломак, кажа верабей, збіраю грыбы ды бабы, вось вы сытыя. Так яны і сябравалі. Адзін аднаго хвалілі і сябе ў крыўду не давалі. Але аднойчы верабей задумаўся. Гэта ж я цэлы дзень па лесе лётаю, а яны што? Блин ранкам на печы ляжыць раскашуе, а гатаваць толькі ўвечары пачынае. Пацучок зранку дровы вязе і грызе, а пасля на печ запаўзе і спіць да абеду. Так далей нельга. Раззлаваўся верабей. Чуеш, Стасик, раззлаваўся верабей, да? Да. Ножками затупаў, крылцамі залапатаў, ды крычыць: заўтра мяняемся працай. Так і зрабілі. Наступным ранкам блин пайшоў шукаць ежу. Верабей дровы сячэ, а пацучок абед гадаваць. Кочится, блин, по лесе и спевая скок-поскок, скок-поскок, а я масляный бок, мяне на смятане замяшали, мяне на масле запякали. Ой, с такой песеньку ён спяваў, а тут насустрач яму лиса Патрыкеюна. Ух ты. Так добра ты спяваешь, кажа яна, дык цябе, кажаш, на смятане замяшали. Блин, отказывай, на сметане, да с цукрам. А лиса ему: скок-поскок, кажешь. Ды як скокне, як фыркне, як ухопіць, блин, я. Блин крычыць: як мне збегчы ад лесы ў дрымучыя лясы, як мне збегчы ў грыбы, за бярозы, за дубы. А лиса ему: не, я цябе з'ем. Ледзь, блин, вырваўся, пакінуў у лісіных зубах бок и побег додому. Ой-ой-ой. А там ведаешь, что робится? Что робится? Пацучок узяўся за полюўку. Як жа, блин, яе гатаваў. А, ён у гаршчок нырцаваў, і полюўка рабілася тлустай. Кінуўся ён у гаршчок, абварыўся, апарыўся, ледзь выскачыў. Футра пооблазила, хвостик дрожить, сел на лаўку ды плача, а верабей дровы возіў, нацягаў, ды пачаў дзяўбці. Дзёб-дзёб, ты дзюбу на бок пагнуў, сеў ля прызбы ды плача. Ой-ой-ой. Ось так, а блин прыбег дадому і бачыць, сядзіць верабей на прызбе, дзюба на бок, слёзы ручаём, забег у дамок, а там пацучок на лаўцы, футра пааблазіла, хвосцік дрыжыць. Тут блин і кажа:
Так заўсёды бывае, калі нехта зайздросціць, сваю справу рабіць не хоча. Сорамна стала вераб'ю. Але што рабіць? Паплакалі, пабедавалі і зажылі па-ранейшаму. Верабей ежу шукае, пацучок дровы сячэ, а блін поліўку і кашу гатуе. Так яны жывуць, пернікі жуюць, мёдам запіваюць, пра нас з вамі успамінаюць. Ну вось, Стасік, а пра што ты думаеш гэтая казачка? А пра што гэтая казачка? А пра тое, што кожны павінен займацца сваёй справай. Ага. Ну вось, а на гэтым мы з вамі развітваемся. Да пабачэння. Да пабачэння.